Пачынаем. Типу, так, прывітанне шаноўнае. Мы пачалі наш стрым, прабачце за спазненне, але яно было неабходнае, бо гульня ў нас апдэйцілася, што ў мяне, што ў ВРВ. Вось, і таму, як ёсць, дык ёсць. Правда ж, не? Конечно. Стартім каоп, ствараем гульню, як заўсёды, і клічам цябе. А ты, дарэчы, калі ствараеш кооп, ты праціснеш, каб мадыфікацыі былі даступныя. Там недзе трэба, каб было галку нейкую паставіць, што? Да. Зараз, па новай тады. Ну давай, нешта яно там лоудзінг гэты. Так ужо доўга. Чакай. Return to main menu. Так, Ганне, привет. Session complete яно піша, бляха. З нулём паўсюль. Так. Create game. Find crossplay blacklist. Добра. Create. Public. 2. І нема у мяне нічога такого, дзе трэба нейкую чекбокс адмічаць нешта. Ты ўпэўнены, што павінна быць? Конечно. Упэўненасць маё другое. Мод тракс, бачыш, у цябе там create game, там public, другой лайн і трэцім лайнам мод тракс ёсць. Ось, Дзе? create Create game. Бляха, ты там Мод... толькі што быў. Так Не, он вот ён create у мяне... game, Угу. бачыш, off. Да. Так ён не актыўны, я ніяк яго не актывую. Падчакаем. Паглядзі зараз у мод меню мадыфікацыі, ці ты іх уключыў. Дзе яны? Back? Мод браузер? Зараз пражмі. Да. Ой, браузер все мод. off. Вось, нажимай просто на on, на off. Ой, да, альбо так. Вось. Можаш уверху у гэтым у кутку на on-off пражимаць, павінна працаваць. Так і ёсць. Бачыш, off. Ага. О, бачыш, все, давай, подрубай гэта ўсё зараз будзе. Зараз будзем рваць і ўсё тут на ўсіх просто на кавалкі. Так, create. Ўсё роўна, мод tracks off. Халера. Добра, а потым пагляджу, як гэта падрубаць. Типу яно тут усё on, unsubscribe, disable, morph, sort, back, refresh. Не. Значыцца, патрэбна будзе потым дзесьці ў настройках палазіць. Добра, паехалі. Ніка, музыка з'явілася новая тут. Да, гэта ўсё нам Острайш падкінулі. Непадобна яна на Остраях. Так, чакай, дзе тут? Escape, Manage Party, VRV. Кінуў табе прыглас. О, да. Было чутно. Так, дзе мы? Black River. Мы у Black River чамусьці. А так нам зараз. Кадзяк. Зараз мы тут. Куди ми вогонь поїдемо? На яку локацію? Блін, я думаў, што мы ведаеш, што паспрабуем давесці вось гэтае сярэдняе бярвенне. Куды і адкуль? Там багата ад кулі да куль. Паглядзі ў гэтых кантрактах, што там ёсць. Дайсон? Не, Хаскі, магчыма. Не. Steel River нейкі. Хаскі форвардинг. Вот, Aid at the Island, Medium Logs. Да, вось. Там Medium Logs, там іх багата.
Нам, карацей... Драмонт. А где яны Да, да, да. складзеныя гэтыя? Вось фішка ў тым, што яны там вельмі пагана складзеныя. Зараз мы разбярэмся са ўсім разбярэмся. Не хвалююсь. Пакуль што не хвалююся. Так, сюды Ну. можна только прывезці на Драмонт Айленд, тут нічога няма. Да, вось у гэтым праблема. А вось, яны ёсць, па-першае, на Айленд Лейк, а па-другое, на Смітфільскай, напэўна. Вось фішка ў І тым, на што так. яны ёсць на Island Lake. Так, І на Смітфільскай дамбе яны таксама ёсць. управленне... Ага. Ага. Скуль лягчэй будзе весці? А... Да, ну, з усіх бакоў будзе складана, дарэчы. Ну, типу, са Смітвільскай дамбы, канешне, будзе крыху... Ну, у любым выпадку трэба стартаваць на Смітвільскай дамбе. Угу. Тут у мяне Шевроле твоё... Не, маё, ЦК. Не, яшчэ там усё тваё. Ага. Майго пакуль што нічога няма. Зараз мы тут будзем думаць, што тут узяць. Мы ж табе, дарэчы, там кастамізавалі нейкі трак чёткі. Было такое, памятаю. Да, HX 520, International HX 520. Мы табе там накастамізавалі. Угу. Так, это все наймацнейшае стаіць. О, гірбокс чамусьці. Стаіць нейкі іншы. Не, ну, гэта ўсё магчыма. Так. Колькі там 4 штукі ж вазіць? Зараз. Да, 4. Выспа Драмонт, сярэдняе бравенне. Блін, ну з гэтага весці, конечно. А яно що так весці? Що гэтак весці? Карацей, тут гэта тэарэма Эскабара. Калі ты ведаеш, што гэта. Не. Ну, гэта що то херня, що гэта херня, що гэты дзве херні. Так. Блін, вот ёсць супер... А я не памятаю, карацей, я ж тебе даваў гэты трак, і на тебе ўсё роўна там устаў колам. Так, было такое. Да, там... І плат у нас колам ставаў, гэты колам ставаў, і то, і що, і гэта. Так, а мабыць... Ага. Ага. 50 ДХМС. Ух. МХС-3. Ну... Что я могу сказать? Тут, конечно... О! О, новые стикеры подъехали. Ой, ёлп твой, колькі іх тут. Да, там... О, Вальгала. Да. У наяўнасці. Нішто сабе, нават такія тут штукі маюцца. Кобра. О, Фастом С.
Так, а где тут Кобра, Сейбертус? Не-не-не-не-не. Ну что там у тебя, не? Готовы? Не Ну, готовы? я один трак вывел. Короче, можешь на им... Можешь паспрабовать на ім кудысьці ехаць, можешь на сваім чымсьці поехать. А, ну да. Тут на гэтай локацыі свайго ў мяне няма. Угу. Что ты мне даеш? Атрымліваецца табе штосьці даць трэба, Ну. да. Штосьці трэба даць. Да. Ай. А можа, слухай, як яго чакай, не туды. На Island Lake. О, Вестерн ёсць. Мой гэты Star 6900. Паглядзі, не, так ён твінстір, на яго бравенне нельга пагрузіць. Так перарабіць на іншую. А ён не такі не перарабляецца, яго можна толькі прадаць. Не. Да. А, вось, гэта не тое, аб чым я падумаў. Угу. Табе трэба HX 520 пашукаць, ён на іншай мапе павінен быць. На Драмондзе? Так, ён на Ага. Драмондзе знаходзіцца. О, дарэчы, можаш... Што ў яго за модуль стаіць? Флатбет стаіць. Давай павярнуся яго. Так, Да, цікава. карацей, павяртай яго да гаражу. Ну ты можаш на адзін з тых, што я вывеў, сесці. Чакай, Фреймеденс, Medium Log, тут ёсць такое? Логін. О, Да, ёсць. да, да. Медиум. Угу. Все, я готов. Можем выезжать. Я Ну, на можеш своїм. виїжджати. Ну так, а під'їдь і купи собі причеп у таким випадку. Каб дві одразу зачепить? Конечно. Я со своєю в таким випадку продам. Так, самі, не то ён. Лог трейлер, ён самы. Да. Ну там ён один. Калі што, гэта будзе epic fail. Так, ну все, нам адсюль в такім выпадку трэба ехаць на Драмонт. Можно тут загрузиться, конечно. Можно поехать на Island Lake. Поехали на Island Lake, там карацей будзе Ну, надейно так. короче, я за тобой. Бо я там узяв нам трак спеціально так, каб усё атрымалася. Супер. О, Міхась з'явився. Вітаночки тобі. Штось будуємо. Ну так, Да, треба усіх. Берліня 200. Да, усіх з п'ятниці. Да, Мгм. дякую, Міхась. Тебе так само з п'ятниці. Міхась, питаннячка до тебе ёсць. Ніхто з нас не атрымаў ніякіх спасылак на сервак на CS 1.6. Куди ти досилав? Так гэта мне што, настаў час зноў качаць? Ну, Блин. Ну гэта, канешне, будзе эпічна. Я спадзяюся, там з ти не зайдь. зусім ліцэнзійнай можна будзе зайсці. Можна. Ты, Міхась, лепш зайдзі у канал сам. Там будзе яшчэ, адкрываеш інфармацыю, і там будзе імейл, куды можна даслаць усё, што табе трэба. Вось туды дасылай. Да. Можаш- Дасылаем туды. Ну, можаш скінуць і Discord, і ўсё астатняе сваё, каб мы маглі з табою там працягнуць камунікацыю. І табе таксама дзякуй. Слухай, нешта ў мяне гэта HX ён лётае па гэтай дарозе нібы на масле. Ну Гэта да. не... Все нормально? Гэта- Не паблытаўся Да, з гэта коламі? Не, гэта гульня так пабудавана. І там на ўсіх колах па асфальце лёты, нават на шасейных спецыяльных.
Все равно буде слізгаць, так? Да, да. Оу, 6 глядачоў сёння нас інди-праект. глядзіць, слух. Інди-праект. Да. Усім вітаночки. Віншуємо всіх, да. Сьогодні хрестовоздвіження, А ёп. до речі. Починається. Велике. А ну тут... А ну тут не лається у Божий день. Добре, як скажеш. До речі, я ж з минулого стріма, Привіт. я ж Ага. записав, пам'ятаєш, казав тобі, що треба буде зробити шортик, де ти екраном уставав. Да, я побачу, я лайк Показав. поставив. Малайчина. Мені з телефона але не пускає коментар зробити, тому я сьогодні після стриму зайду, надрукую там. Але Несколько прикольно, штук. це 500 Ні, плюс ну там там- проглядів моїм. Да, да, да. Далі прогляд. Даєш прогляди, от. Ну-ну. Полетел вниз уже. Да, это ми. Як там справа твого сябра? У якого з. За якого ми пропонували голосувати? А, все йде. Чекаємо результатів. А коли виніки з'являться? Не веду, треба спитати його. Я то, до речі, в гэтым удзельнічаў, ну, просто каб падтрымаць добрую працу, добры праект, тому што, ну, воно так трэба. Ну, будуць результаты, добра, ну, не будуць, будзем далей штосьці змагацца, трываць, Ясно, штосьці ясно. самастойна рабіць, тому што, ну, ведаеш, что такое оптимизм? Это навычкой ісці ад адной неудачы до другой, пры гэтым не губляючы энтузіазму. Гэта факт, гэта факт. Міхась, по лесе рухаецеся, а ну тут так А, разумееш, дарэчы, лор Міхась. такі абстаіць. Да, тут зараз все будзе. Давай, давай. Что табе? Поехали. Ты мяне будешь цягнуць? Ну да. У гэтым же сэнс майго трака. Это ж 538 мас. Я не бачу Балатаход, ракетны цягач і гэтае ўсё. це. Тут, до речі, Міхась, лор гульні ў тым, што, типу, адбылася екалагічная катастрофа, як бачиш, тут дорогу мало Ну і все не такое. экологично, просто дрэнная погода. На дворі, ну добре, нехай. Короче, Штосьці оно не хоче цепляться. Едь. На тобі. Ось, і Не, коротше, ми всё. тут працюємо, каб рятувати усю інфраструктуру, відбудувати мости, отбудовать. допомогти. І да, допомогти. Як хойніки виглядає. Ну так і є. Ну вельмі рады перанесці тебе куды-небудзь, дзе тебе былі цёплыя ўспаміны. Ближей до Разіма. Що там, як яно? Да. Я Що це там, як чапився. яно? Я так потроху вошкаюся. Ну я сачу за тим, калі што. Мне ж ти відчепляється, чому так? Занадто тяжко, Я чи лічу що? тому, що не-не-не, злучэнне інтэрнет. А, То губляється есть подбиваю потихо. меня. Ну, у меня интернета сегодня ж пятница, Ну. а значит 100% 10 гуляют у баскетбол. І Да. коли б'ють м'ячом по А землі, у- там кабель трясеться. Да, не-не-не, а гэта ж Литва, а коли усе глядзяць баскетбол, значит все, интернету пизда. А, нават так. Тому что глядяць уе. Ось у меня нават на работе коллеги могуць такія не ўсё. У нас 15 хвілін глядзім баскет. Клас. Я Слухай, нават пайду з імі гуляць у нядзелю. з гэтага я узгадываю адразу, як Цмокі Мінск удзельнічалі у гэтых
Памятаеш, яны ж удзельнічалі ў гэтай латвійскай, літоўскай якай лізе? Да, я не особо сачыў. Я больш за Не сачыў? Віталём Гурковым сачыў. А, Як ён там? раздаваў люлей. Да, Віталь тады раздаваў. Ён і атрымліваў, ён і раздаваў. Дык ён нават ж зараз у яго ёсць навучэнніца Ён нейкая. трануе, ён якая ўзяла трануе два разы. актыўна людзей. Да, ён там ва Ўкраіне, ў Кіеве, у яго свой там клуб. Да яго Усік, дарэчы, нядаўна прыходзіў. Так? Ну, А з я па якой нагоды? інстаграму бачу. А яны сумесную трэніроўку рабілі, я па інстаграму бачыў, типу, он такой, типу, хоба, глядзіце, хто завітаў, я тако гляжу, о, Усік. Смокі, кромкачы, хто яшчэ батэ? Ты што, як гэта батэ не ўзгадаць? МТЗ Ріпо. МТЗ Ріпо. Памятаеш, як яны... Курва, я такі быў злы сам на сабе, калі не паглядзеў матч батэ з Баварыяй у Менску. А, это аднойчы, калі яны накідалі там нормально здесь. Не, ну там 2-1 быў лік. Не, 2-1 А, быў 2-1. лік. Яны ў Менску былі. Блядь, а я чаму не глядзеў? Да, Дык просто таму, што я Батэ вырашыў, абыграў што... Баварыю. Ну. Да, будзе як заўжды. Будзе як заўжды, слухай, 5-0, і от як з Барселонай ў той час было. О, Міхась быў на стадыёне, ебать калаціць, фотку дай. О. Што засталося ў архівах? І я на наступны дзень такі злы, ёлы-палы. Не поверыш, я так, я так сабе хуясосіў просто. Да на раз-два, чаго не паверу, паверу. Ну просто я уяўляю, там, напрыклад, ёсць людзі не у гэтым, напрыклад, у Мексіцы ці яшчэ дзе-небудзь, для якіх вось гэтая тэма фолавіць свае там каманды футбольныя, якія там могуць па 10 лет нічога не выйграваць, і вось яны будуць фолавіць там, пакуль не памруць. Ага. Да, вось раді такіх вось момантаў, калі там... Хаця б адзін раз на 5 гадоў. Да, хаця б адзін раз, там, на 100 гадоў, але ух! Ой. Але ж, напэўна, Міхась сабе голас зарваў у той момант. Не? А, дарэчы, у БТ ж проста жоўтыя ці жоўта-блакітныя? Жоўта-сіні, вось так. Там все ж таки цёмна-сіні. Ну добре, няхай, актуалачка. Да. Таму што пад гэта вельмі добра гэта крычалка кладзецца. Жоўта-блакітны нашы прапары. Мы непераможны, саблі да гары. Што ты там? Я згубіўся. Да. Я як гэты, не губляйся. Слухай, як сляпы сабака такі. Ашынік зляцеў і ўсё стаў. Не. Просто сляпы, а я это собака-поводыр. О, Міхась кажа, больш крычалі, чым глядзелі. Ну. Эмоцыі. Emotional damage. Не, гэта было круто, дарэчы. Ну, 100%. Так, куды ты ляціш? Што ты там рубаеш усё направо і налево? Сапраўдныя героі заўсёды ідуць у абход. У цябе свой шлях? Да, у самурая няма мэты, толькі шлях. Ну, все удалось.
Давай, я пакуль Так, даімчуся, да. ты уже там павінен з'ехаць будзеш, не? Да. Я, до речі, з'їду одразу по Максам. Каб ніхто не на... Магу заїжджаць? Так. Чекай хвилин очку. Чекаем. Зараз я тут адмансую. Так, а нам 4 треба, слухай, на Да. маяк, на нейкі там Несты. дом воркера і на ферму. Несы, все адбудзецца. Заязджай, до речі. О, адразу налево. Чому налево, а не направо? Ладно, направо. Меня шиза просто. Это что такое, не зрозумів. Ого. А зачепись за что-нибудь. Ну так, прийдеться. Ну, в это, конечно, но... Адмансовывай. У сенсі. Ну, назад тобі треба не треба. отъехать. Да, я отшипел. Что там такое? Это что, треба, може, гэта вось причепить сюди? Ну, назад откатися крыху, А как я ты не еду уписал, назад. что поворот. А я Так не ну еду. причепися там до слупу. Ё-моё. А что я не едет? Чего? Ой, блядь. Инди-проект. Яке Инди-проект. кончене. Ладно. Просто на дорозі застрял. Ну я какая. О, ты откатился крыху. Ага. Ага. Ты что это такое? Так, чекай. Тут управо можно проехать, коли что. Стой. А я никуда не могу съехать. Ни вправо, ни влево, никуда. Что за говно, блядь? Что такое? Крути колы. Викрутив. О! Все, дай Ти- я зараз проеду, зачеплюся. Не холера. Подожди. То не холера. А, у него все равно стоит на месте. Я не Ох, хочу гэт- ехать. Ох, гэта маленька інды гульня. Физика. А ты з ручника зняв? Да. Ну, бух. Не, ну криху проїжджає уперед, уже добре. Уже лепше, чем было, это факт. Ну, все. Нарешті. Нарешті. Ой. А що вам нарізати? Париж. Поріж. Що ти там хуліганиш? Я нічого не роблю, это ти за мене зачепився. Ну ти там, коли що, сигналізуй. Я... Да, конечно. Куда ж я поденуся? Peter's Games. Все привітання тобі, привітання, шановний. І не пам'ятаю, Да, ти вітаю. хіба ж ти ні одного разу не будеш на стримах у нас, так? Ну... А може і був? Не отмечався. Ну.
Что такое? Ты меня чекаешь, ты что это? Ну, я так. Гляжу, что ты там, як ти там. Сачиш за мною. Конечно. Бляха, не уписався криху. Штрафні бали одразу тобі на картку. Да. До речі, пригадаю, що у неділю буде розіграш, Да, то я забув коли. то... В якій годині буде стрим? По-перше, яшчэ трэба вырашыць, калі тут будзе які стрим, бо у мяне, памятаеш, ёсць і It Takes Two на выходных, так, з дашкою, і ёсць Helldivers. У хлопцаў было жаданне пагуляць, таму... Але мы яшчэ не дамовіліся. Ні з хлопцамі, якія не сказалі, калі яны могуць. Вось, ну а потым я ўжо з дачкою, так. Ну і карацей, вось, гледзячы, калі будзе стрым по той гульні, якая атрымаецца ў нас у нядзелю, я просто за паўгадзіны, там, плюс-мінус, пачну, правядзем гэты розыгрыш і ўжо потым пачнем. Ну, добра. Бо у мяне ў 18:30 я поеду на гульню. Ну, гэта ў любым выпадку будзе не раней за 6 гадзіну. Ну. Можа пазней, можа не пазней. У 6-7 увечара, звычайна так. Ну, по твоим часе. Ну так, по польскім. Галоўнае не просадзіць моментас. Так, можа раніцу падрабіць, не? Да, было б няблага. Ой. Адразу Посвятлела. святлей на душы. Ну, ты там гэта сігналізуй, калі што. Добра. Слухай, а чаму ты цягнеш толькі прычэп, а не ўзяў гэтае такі самы, як у мяне, каб адразу 4 на 200? Таму што каб топліва ўсім хапіла. Ты гэта ж можна было купіць цыстэрну, а я купляў, дарэчы. Ну, разумееш, ты купляў. А вось калі... Сколько у тебя топлива залишилось? Ну, пакуль у мяне толькі 106 літраў засталося. Вось. І што толку ад таго, што ты гэту цыстэрну купляў? Ну, не можна было пакінуць і тут завесці, ось сюды. Ну, вось, фішка... А так фішка ў тым, што трэба было спачатку завесці, ведаеш? Ну... Так, у меня с собой там 1800 палива. Я, коли что, могу тебе просто вот тут на шляху заправить. А гэтая сіняя, слухай, цыстэрна, яна не для чаго тут? Гэта, да, гэта не для чаго. Так, медіум. Готово. Угу. F. Змяніць на прычэп і таксама F. І трейлер. Ось так, ось тобі Всё. треба під'їжджати. Подъезжай зараз параллельно мяне, я тебе закину паліва. Чакай, а де тут вийти буде на Драмонт? А, нам здесь сейчас просто. За мной поедешь, да и все. Можешь себе там пробить. Гэты. Усё? Да, усё. У меня такое адчуванне, нібы графіка палепшылася. Табе нема такого адчування? Некія Так і тэкстуры ёсць. новыя Так завезлі. так і ёсць, хлопцы стараліся. Бо Бервені виглядає значно лепей.
Ну, да. Хлопці працюють. Так, ну я сподіваюся, тут перекулитися немагчыма. Але не, але так, я ж на ім кувыркаўся ўжо. Так что ты гэта, ну... Ну і куди ти залез? Пачвары ты балотныя. Тебе уже вытягивать. Ну, ехаў, яно ўзяло так управа троху, хоп, і все. Выкручивайся там, выкручивай там, нормас выкручивай, тому что тебе еще прицеп сзади. Угу. Ага, все. Дякую. Был рад допомогчи. Ой, бляха, потягнуло нас у болоти гэтыя. Ну зато человек народные хойники поглядел. Я не упевнений зовсім, що у хойниках менавіта так усе виглядає. Ну... Какаль ты там останній раз был? Я? Ніколи. Ну, вось, ведаешь? А нехай скаже усе так. Нават горш. Ай, куди ти? Тягнися, давай. Ты там, коли что, подрубать дифференциалы. Ну, я пам'ятаю про гэта, лайфхаки. Ну, там Так. лебед очка. Бляха, я уже крыху далеко. Ой, Ну что, мне ехать? Не хоче, яно не хоче. Чекай. Зараз, коли лебедка не витягне. Ну, ніби нечто здарається. Ніби паузе. Да, здарается. Здарается, это добро. Ну, потиху, потроху, може і доїдемо, ні? Едем. На мапі воно намалюване ніби дорога, а тут таке один назов, що гэта дорога. Просто на керунок. Не кажи. Асфальтоукладчик привезти, каже. Міхась треба було. Буде у наступному годі гульня, там будуть асфальтоукладчики, там треба буде ще підвозити. Але у мене вже дренне почуття після Expedition Modrunner Game, тому що там хлопці усе сосрали, усі концепти, і просрали усі полімери, короче. З гэтай нагоди довіри нема. Поглядим. Михась, а пригадай, коли ласка, бо я не пам'ятаю, ти програміст чи ні? У мене просто є питання до програмістів. Є пара пропановок безкоштовних, безоплатних і все таке. Короче, в чому моя задумка, Михай? Слухай уважливо. Ось Ти зараз... все робиш, і він отримує профіт. Так, тише, не видавай все одразу. Все по криху. Все по красе треба. А, ти вебовський. Ну, зрозуміло, магчыма не атрымаецца. Ну, короче, може нехто ёсць у цябе з контактаў, хто хоча займацца беларусіфікацыяй гульняў, а магчыма і украінізацыяй у тым ліку. То бок, мне вельмі не спадабалася, што вось, напрыклад, бягучая гульня God of War Ragnarok,
Яна не мае ніводнай нармалёвай мовы, то бок толькі расейскую, больш нічога. Ні украінскай, ні беларускай, карацей, няма. І неяк трэба ускрываць гэты код, даставаць адтуль як найменей цітры, так, цітры, карацей, неважна. Я згубіўся, куды далей. Налево. Так, твоё лева тое самае, што правае. Не-не-не, У гэты раз налево. Ты бачыш, дзе я? Так, На так, мапе заўважыў можна цябе. глядзець. На мапу глядзеў. І адразу першы паварот направо. Вось, і карацей, што б я хацеў, чтоб хто-небудзь ці навучыў, ці паказаў неяк, як узламваць вось гэтыя бінарнікі гульнявыя, каб даставаць з іх тэкст. В лепшым выпадку. Рудзі глядзеў, так, Рудзі глядзеў сённяшні выпуск. У лепшым выпадку, каб дадаваць Опцыоны. пераклад увогуле ўвесь беларускі, у найменшым выпадку хаця б субтытры, каб былі. Тады было б лепей стрыміць, атрымлівалася б лягчэй. То бок ставіць ангельскую агучку і чытаць субтытры на беларускай. Вось такая вось патрэба ёсць. Бо сам я спрабаваў, ужо 2 тыдні шукаю нейкую крыніцу, скуль можна ўзяць, як узламваць гэтыя гульні, як даставаць гэты тэкст, нічога не знайшоў. Як кажуць, дасканалага, каб нешта адносілася да сучасных гульняў. Надо тёте Свете написать, хай она у Илона Маска попросит. Та ну, тётя Света Включай іншымі рэчамі Telegram. занятая зараз. Ну, а знянацку. Так атрымаецца, што ёсць такая магчымасць. Увогуле, калі памятаеш канцэпт BMG, то калі з'явяцца грошы, гэта першае, што трэба будзе рабіць. Гэта будова гуказапісу. Беларусізацыю. Беларусізацыю ўсяго і ўсяго. І ўсіх. Так, я пойду по гэта крыху попрацую со своей параноей на секунду. Зараз Давай. павернусь. Здаецца, што все па-рознаму робяць. Так, насамрэч, я ўсё, што знаходзіў на бягучы момант, яно тычыцца, напрыклад, нейкіх простых гульняў, як іх ускрываць, але ўсё роўна ёсць нейкі хаця б падыход, ведаеш. Калі гэта Unity гульня, я, напрыклад, ведаю, што дакладна ўжо ёсць аўтаматычныя перакладчыкі. Вось, калі гэта іншая гульня, то трэба, можа, і ствараць свае сімвалы і гэтак далей. Але не зразумела, як распакоўваць гэтыя бінарнікі, як дастаць гэтыя тэксты. Вось гэта галоўнае. А на чым пісана God of War? Што? Давай, вырвай. Нам патрэбны тэкста. Тэкста, так. Sony, наколькі я ведаю, пішуць на C++ C#. Працей на C. Яны не ўжываюць Unity. Мне ёсць адна знакомая, якая робіць першыя крокі ў C#. Можам запытацца, ці цікава ёй. Практыкавацца ва ўзломе гульняў? Конечно. Кулі яна студэнтка, часу ёй багата. Можа здарыцца так, што не хопіць досведу і ведаў, як гэта можна рабіць. Ну... Карацей, пакуль у мяне... Давай так, звядзем гэта да больш простых рэчаў. Пакуль у мяне няма грошай, я ўвогуле туды еду, не туды еду, халерава ведае. Няма грошай, трэба неяк... Туды или... Неяк скааперавацца з нейкім чалавекам, які таксама гэта будзе рабіць за бясплатна проста. Калі гэта выйдзе на нейкую аплачваемую шлях, то ў такім выпадку толькі будзе атрымлівацца доход і прыбытак. І чым табе студэнты для гэтага не падыходзяць? Я не разумею. Ну да ладно. Ну да лады.
Друц. Тяжко йому, тяжко, але паузе. Ну да. Так, все правильно, все правильно. О, да. Все таки есть. На ронде левый з'їзд. Аднойчы я напишу сцэнарый да кіно, і там будзе сцэна, дзе беларус размаўляе на 5 мовах. Каб нават Ганс Ланда Квенціна Таранціны ахярэў. Жывіце цяпер з гэтым. Будем ганарыцца такими белорусами в любом выпадку. Можаш мной ганарыцца, але не громко. Як скажешь. Не гучна. Не гучно, добре. Что у тебя по паліву? 155. Пакуль Ну, нормально. повинно хапіти. Так, я до кропки доеду. Ну, уже добре. Так он, до речі, ми з тобою тут і так уже ту кругосветку прохерачили. Ну, так. 2 локации проехали лучше. Ну. Ой. Так. Паузе. До речі, на конт відео Руді, а то вже і ВРВ згадував, і зараз ще і Міхайцю згадав. Мені чомусь ці нові дещо не сподобалися. Тим, що написано огляд God of War, а по факту огляд тільки першої частини, яка вийшла там у 18-му годі. Так вона просто так і називається God of War. Ось. Я кликнул, подумал, что зараз будет Рагнарок, а там холера. Фу. А там перша епоха, боротьба з великанами. Я все это уже бачив, поэтому. Я її пройшов вельми давно тому. Давай паузи, родненько, ну что ты такой уже, ну? Ну чо ти такой? Ось що ти такой? Заповолилися уже зовсім. Ніби тебе ніхто тримає там ззаду. Да, дійшов на 5 хвилин і вже почалося. Що Ой, карацей, здарилось? чого я казав про параною? Мне, карацей, ветер штосьці колихнув у хаті, мені здалося, що я не зачинив двері. Ага. Я пішов перепровірати. І? Зачинив? По факту. Красен зачинив. Просто ведаеш, якби, жыццё беларуса гэта... Як гано... Жалеча, пакуты і параноя. Не, это некое странное жыццё, у мяне не так усё. Квінтэсенцыя. Ну, у мяне пакуль што крыху ось. Не, Так, просто тут направо. крыху недаверлівы. А, ну дык гэта так, гэта наша рыса асабістая, сапраўды. Тут. Ведаеш, мои бацькі былі недаверлівыя, мои прабацькі былі недаверлівыя, я недаверлівы таму. Ну, ну а як яшчэ тут жыць? Ну, гэта норма жыцця. Что ты там, что у тебя по паліву, як там, наогул, situationship? Так, 120 літраў, то бок я еду Ну, нармалёва. всё добре.
Добре, ти переїдеш, я тебе тут одразу чекаю. Ти з'їхав, я можу переноситися, бо я доїхав. Да. Супер. Мичиган, Дарамонт Айленд. У головных ролях ВРВ и Дед. Поехали, ну что ты стоишь? Чекай. Подчепить тебе? А, Не-не-не-не, почекай. это Зараз ми тобі... У меня кат-сцена была, и она не давала мне рухаться. Так escape прожимай. А, так ты ехал до меня. А может ты меня тягнешь? Каб ти 100% вибрався, тут вельми така складана локейшн. Да і мені просто подобається допомагати людям. Бескорыстно. Да, таки ведаєш. Коли розумієш, що тобі треба, каб карма гуляла на твою користь, ти такой, мені просто подобається допомагати людям, ведаєте так? Бэтмен. Белорусский Бэтмен. Да. Да. Оп-оп-оп-оп, белорусском я магии. перекулился, блять. А на во що ти перекулився? Потому что тут Ой, ну говно. ось ехав, і ось так усе скончилось. Курва. Чому нельзя спокойно проехаться, а? Тому. Чому? Вот зараз ты меня поставишь на место, и он будет стоять. Чому он не выстоял? Потому что нельзя было ехать по этих ось хмызах. Проезжай. Блин, даблчек, ты можешь груз узнавить? В пак карго. Пак карго. Ебать, все, цудовно. Хто там казав про мати у свята? А я ну так Та працюю навіть. Я не веду. Да, тут ведаєш. Так, а чому гэта я за тобою їду? Махчемо мені в інший бок, ні? Ну, тобі куди? криху... Я на маяк. А я на ферму у такому випадку, так? Да. Тобі направо. Мені на правий бок, слухай, а тут проїзд по каменях, ці наоборот, ось тут ліпі А там, проїхати. короче, складання. Ну, каля маяка і потім Там- направо, правильно? Спочатку за тобою. Можно и так, да. Да, можешь и за мной, короче, ехать. Головне там аккуратно. Ты нигде не перекулилась, мою Сонейка. Вот тут П'яна другий Сонька. раз, другий раз так може нам не пощастить. Ну то, що ми бровей не змогли знову покласти, гэта, конечно. Уф. Не, ну гэта у Уф, першыню і ауф. такое, столькі перакульванняў было ўжо, што надзей ніякай не было. Ну, табе ёсць той, хто ведае кунг-фу. Так, я дзесьці глядзеў відэа пра сусвет God of War на больш чым гадзіну па ўсім гульнях, такі там быў замес. Ну, я такого не глядзеў, я так не захапляўся яшчэ гэтым сусветам. Ну так это ж нордик міфы, а мы беларусы, мы нашаткі Часткова. вікінгаў. Часткова. Да. Похер. Мне больш падабаецца тэорыя, што беларусы гэта ўсё ж такі сімбіёз балтаў і славянаў. І вікінгаў. Ну, балты больш бралі ад вікінгаў, не? Балты больш жылі ў лесах. Так, А мы беларусы, народы рэк. А вікінгі прыйшлі да нас па рэках. Усё. Ну, не Мы ведаю. такія. Ой-ой-ой, ён сам, гэта не я. Ціха.
Так, давай Тихо, ось Сонь. так. Тихо, Не, Сонік. не, ён не едзе. З бачыны прычапіся там. Карацей, все, стой на месцы, просто стой на месцы. Стою. Ради Джизуса нашего Христа, просто стой на месцы. Зараз мы ўсё зробім. Просто крыху. Ой-ой-ой. Да нічого, все в порядку. Трохи хвалююся. Надвор'я пригоже, за птушками назираю, бачиш. О, да, ноч на дворы. Може ніяку там плотку убачу зараз, то за хвост її учеплю. А так. Так, все, добре. Блядь, что такое? Что не так с этим траком? Все так с траком просто. Потрібно криху більше досвіду. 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 Где ты там досвідчений? Ну что, мы будем подпирать, чи мы будем отпирать? А хуй його веде. Ну ось і я об тим же. Мне б було безпечнее, наприклад, коли б ти справа під'їхав, зачепився, я б потім уже коло повернув влево і поїхав би сам уперед. А ти б, коли б що, просто это самое, подстраховал бы, потягнул бы на себе. Подстрахуй. Подстрахуй, так. Эй, Гоги, подстрахуй, а подстрахуй я слышу. Оп, о, устал. О, все. Віншую. У твоєму возрасте гэта таксама досягнення. Не пиздец, все працює як належить. Покуль что. Не ёсць чым ганарыцца. Да, і дзеці гэтаму лепшы пруф, да? Так. Оп, все. Так. Стоп, давай, отшапися покуль что. Не, ну ты бы подумал. По Netflix недавно поглядел Twilight of the Gods мульт, там про Дикого Тора и інших 18+, нюдити. Не, меня такое уже не хвалює. Я хотел ось чому зупинитися, каб проглядіць Да, маршрут. у яго некалькі дзяцей, ён не займаецца тэорыяй, ён по практыцы больш. Нам сюди треба. Ну, зрозуміло, що сюди. Так, ось так лепш проїду. Я лепш направо. Да. Жыццё показало, що беларусам трэба бліжэй больш правага боку трымацца. Это левая. Да что такое, блядь? Что за... Тихо. Я тобі Оп-оп-оп, казав, давай блядь. завезу. О, Знову. Ну що, ти сам вирулиш? да хуй. Я не ведаю. Стой, зараз приїду. Блядь, что это такое? Ну чому? Ну тут Я нема такого Я рельєфу, тобі- как меня так кулило. Ну. Я тобі казав, давай я тебе зараз затяну. Не, он там такий Оп, не, я ну все больше и больше нахиляется улево, блядь. Ну все, стой. А головне, не качайся в кабине. Не, все, я сел с правого боку, от руля отсел, как не шапать его. Просто не... да. Аку, ты что за кошмар? Да к чему? Сам по себе просто взял, нахилился. Ну як так? Ну нема Да? тут рельєфу такого. Ой, боже мой. Не хвалюйся. Давай, где ты там? Я тут один сумую. Да я уже.
Я ўжо нясусь, лячу на крылах ветру. О, Чуєш? текстурки. Чакай, я в камеру опустил. Так, газуй. Газуй. О, стало. Все, пусти. Ага, пусти тебе тут. Просто я тебе прошу. Просто, ну, завязи уже, больше ничего не... Ну я просто спробую, но Ну, без гарантії, зрозуміло. зрозуміло, ось так ось. От. Я нічого не Зрозуміло, гарантую. понімаю. А зараз знову буде ніякий такий нахил, тільки у інший бок уже. Ну и что ты не поворачиваешь-то? Давай. Трапляйся за дерева. Не, он просто не поворачивая у отповедный бок пока что. О. Все. То що? Поехал. Ух, ну видохну. А ты, я так разумею, поехал за наступной порцией Да, за апошній, за Бровенні. апошніми бровеннями, ну. Так що ти можеш гэта ўсё завесці на магазин прычэпаў. Ага. І паглядзець, што ў нас тут ёсць по таскам. Прокатиться еще Ну, позбирать. Да. Не, ну тут хутчэй за ўсё мы ўсё сабралі, я просто да чаго, каб ты ад'ехаў на Смітвельскую дамбу, то есть на другі заезд на гэту карту, да, асфальтованы. І там з другого боку будзе магазин прычэпаў, там ты ўсё прадаеш, перарабляеш машыну на кран і едзеш обратно. На кран. Сюды. Да, ну, каб быў флетбет і кран усталяваны, і едзеш Ага. сюды. Ух, и медленно им сунется по этой грозюке. Ну, што ёсць, што ёсць. Вообще не дотягивается. Так, давай. Давай. Ты глядзеў канцэрт Клаўдыі Петрівны? Клаудия Петровна, что за она? І што? Не чуў пра Клаўдыю Петрівну? А, Трэба будзе табе скінуць у Spotify. Як можна было не чуць гэта цудоўныя украінскія песні? Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. У мене йде дах у всіх на очах. До речі, ти чув про Жадана? Той, який Жадани собаки. что ты... Версия ж не, что я такого не шел. Да, конечно. Ну, ось Михась веде. Давай, Михась. Пиши топ-5 своих улюбленных песен, там, Клавдии и Жадана. Заставим деда поширать музыкальные веды. Музыкальный долягляд. Ну...
так медленно. Не, я тебе прошу. Не треба перекулюватися. Ну я поспробую. Але тут такий кавалок дороги, що Ну, холера його бери. чапляйся, коли що. Ну, відчуваєш, що щось не так, одразу все, цапанувся за там древо, за що-небудь і поїхав. Ну, сподіваюся. Да, ось там за бочиночку. Добре, поки що трималося. Ну. А там далі вже і Адзіна тільки чомусь нема ніякої кропки, каб зачепитися зверху, тільки знизу. ну так працює, на жаль. Що ти там? А, так там уже у тебе повинно триматися вообще. Трохи напружено, але більш-менш ровно тут. Не, ну. П'ята кропка так само повинна отримувати хоч ніяку нагрузку, каб у тонусі триматися. Ну, все ж логічно. Все не вивалювалося звонку. Да, да, да. Є, 50 метрів зосталося. І тут нема погорка, я доїхав. Все, дякую Ну Богу. все. Перемога. Єсть, трошечки. Ну. Так, а тут як... Ну, ясно. Розвернуться тут, конечно. Направо. Направо. Там по воде можно пройти. По воде направо. Ну там приглядися, там есть магчимость. Ну, добре, каратей, не ризикуй. Отчепи причеп, да. Разверни машину, да. Фейсом до причепа. Подчепи причеп к себе. Потім, ну, лебедкой. Подтяни углыбь. Потім виїжджаєш і на середині корпуса, коли ось середина корпуса буде порівнятися з ось гэтим гаком від причепа, тоді чіпляєш лебедкою причеп за опошню свою кропку, приїжджаєш уперед, і він поверне передню ось і виїде. Ну, ці ось так, да. Зараз тільки треба відчепитися. Да.
Detach. Мент. Ось так ось. І attach. Блін. Тонну 1000 літрів спалило майже що. Твой МАЗ? Ну. Не, ну я ще тебе заправляв на 300. Ну на 200 хіба що. Ну на 200 минимум, да. Ну тебе 150, 130, 130, 280 на 1 бак. Ну. А. Да. Що таке? Да, тут. Який шлях не вибирай, все одно довго їхати. Так, пригадай, куди мені тут треба було б доїхати зараз на Смітвільську, ти казав? Да, Повертатися. їхай на Смітвельську. Та ну тобі зараз там направо, там, до асфальту. Ось сюди і потім Да, у напрямку тим самим. ага. Да. О, потиху, потроху доїдемо. Конечно. Валера, он жре Ой. зараз 6 літрів на хвилину. Нормально, що Ну. як мій самохід. Як моя машина. Самоход. Это да. Тільки на 100 кілометрів. Няўжо яны добавили нумары на прычэп? А, ну так само хаски, просто пипец. Ось, Ну, гэта блин, цяжка. я 10 у Фейсбуцы подписался на группу, где публикуюць розныя нумары. Смешныя у тым ліку. Угу. Ось тут у Литве заносишь 2 штуки, можешь на номеры... Ты можешь на номеры написать все, что за угодно. У нас тут просто есть номер царь, монарх, там кино, блядь, что за угодно. Есть даже чел, який ездит с номером Менск. Ось, ну, якби у нас тут Здогадайся, просто Да, у нас тут феерия. У нас тут у плане номеров для автомобилей тут феерия. Полная. І Дімки, і Максимки, і Сашки, карацей, ну, як тільки народ не ізгаляється. Ось там просто є навіть чел, у якого номер Самурай, там, якби, ну, просто... Що ж це за угодно? Чому распрацоўшчыкі гэтага інды-праекту абмежавались толькі нумарам хаски, невядома. Гэта занадта складана. А як жа вядомы літоўскі сацыёлаг Ясас Біба? А вядомы польскі філосаф Яша па фаміліі Лава. Працаваць і працаваць. Так, я доехал. Далее треба продать причеп, так ты казав.
І Да, там переедешь, продашь причеп, эвакуируешься в гараж, поставишь флетбед с краном и газуй цурюк на дамбу. чекай, де воно тут все. Причеп 10. справа там вроде. Да, там будет проехать тебе 200 метров. Так. Fuel трейлер некий, лог трейлер sell. Просто. Чекай, а я ж тут купляв чи не купляв? Ты все Цистерну. продай. Ну вот что я на тебе. Можешь, до речі, купить сейчас и покинуть. Потому что великих грузов мы возить больше не будем с большего, але может понадобиться. Так. Сервіс, Flatblade. Це все не то. Не розумію, чому. Так тобі евакуюватися у гараж треба. І Да, там почекай, тут трейлер стоїть, який Ну, ліпі продати, мені цел. кажеться. ну. І нечто я його знайти не можу. А ти його причепив? Так. Чи ти його просто лебедкою зачепив? Не, причепив. Ну. І листай. Ну, гэта ж не ён. Ну, листай, там ж багато інших трейлерів. Ён буде адмечений. Чим? Ти побачиш, там візуально відрізняється. Блять, неужели это мой? Ну, хіба що твой. Не, ну так не может быть. Караті. Я свои все продавал. Ну это flatbed трейлер with ramp. Ну а что он тебе пишет? Там же что-то было написано. Могу купити тільки його. А продать? Зараз причеплюся знову. Ну. Трейлер too far away? Что? Ну. У Ты сенсі? не причепился нормально. Та не дури голови, я ж причепився. І он же ж детечнувся, Ну, правильно? не. Ну. Ну, я ж причепився. Ну. Во, гляди. Ось. Причепився. Всё. Откриваємо. І ось так. Усьо, нарешті. Продал? Продався, так. Я Ну. хочу эту купить, цистерну поки що. Заправиться. Ну, купи, вывези ее крыху з гэтага кармашку і пакінь десь на дорозі. Усім доброго вечорочку, Так ти- приємного сна, пойду вечеряти в люлю. Ой, блядь. А, ну все, давай, щастя, поспіхов Поглядел, блядь. у гэтай нелегкой справе. Смачно поїсти Ну. тобі. Як ти, курва, сюди заїхав? Блядь, зачепився я.
Ось так. Так, детечимся, рефьюелься. Готово. Пиратей, летим на гараж, ты кажешь, так? Да. Тобі І криху камера. апгрейдить треба. Так, кастомайзимся на кран. Угу. Угу. Червоні Ну, такі там теки. Не, жовте. Carrier front не тое, flatbed не тое, one body не тое. Ну там ось бордінг бет і кран. Там ж написано все. Ти, бляха-муха. Все ж зрозуміло. О, знайшов. Ну, Loading crane. А Ага. яще flatbed потрібен, так? Ну, ці флетбет, ці сайдборд бет. Так, sideboard bed. Мені він більше подобається. Так, куди ми летим ще раз на Драмонт? Обратно на Драмонд едь, да. У, холера, это знов столько ехать. Да. Пилить. Надо пилить. Мне не меньше ехать, до речі. Ось чым плюс ездить з гэтай цыстэрнай, гэта тое, што чым больш ездзіш, тым лягчэй ездзіць. Вага меньше. Да, вага зменшаецца. Так, что я буду робить? Подкажи мне. Там трейлер, я памятаю, Там- стоял там- за червоне. Там ёсць табе што рабіць, там трэба па-першае цэмент пазбіраць давесці. Там заедзеш, актывуеш сабе задачы, заданні і будзеш рабіць. Не хвалюйся. Я не хвалююсь, я только гажу на час уже, без 29. Ну вось, а Не. мы яшчэ нават гэта не скончылі. Так что, магчыма, не так уже і шмат паспеем сёння зрабіць. Нават гэты кантракт зробім, уже будзе добра. Гэта факт. Тому што тут бачыш, то абнова, то яшчэ што. То пупа, то лупа. Карацей, я прыехаў у Грузію, і я знайшоў там рулет такі, типа, ну ведаеш, гэты хімозны такі. Ён называўся... Да, такія рулетики, як ведаеш. Ён называўся Луппо. Я купіў, прывёз, пайшоў тут у магазин і купіў мясцовую канфету Лупо. Не, пупа. Таму што пупа па-літоўскі гэта зерня. І, карацей, я прыйшоў да сябра і кажу, вось табе, мой Лупа. самы шаноўны сябр, пупа і лупа. Не пераблытай. Карацей, гэта быў мой самы такі, ведаеш, незвычайны падарунак. Я ж правильно еду, да, я правильно еду. О, 10 там, ты едешь.
Ну, далеко яшчэ, я толькі на серпанціну з'язджаю. Не, так фішка ў тым, што серпанцін, ён що так працуе, што ты бачыш. Таго, хто крыху ніжэй едзе. А, ну так. Вось, ты ўжо амаль што каля мяне. Вось, ён едзе. Бачыш, дзе я там зверху? Не бачыш. Не. А, во, бачу. Вон ты. Кажеш, ці чутно, як сигналю? Чуть, блядь, що ти робиш? Да, нормас, ты там, конечно. Бібіка. Прикольнувся. Ось і побібікали. Один одному. А прикинь, коли б я вниз поїхав. Я, блин, поехал бы тебе ратовать. Все, что могу отказать на этом выпадку. Треба було б довести все ж таки это оборвение. Я телепортувався на гараж просто і все. Ну... І у тим ліку гэта. Ай, холера, гэты мост. Куди ти там доїхав уже, що мост тобі перешкоджає? Да, тут ёсць такі. Незручно. Вящулік. Ну. Ой-вей, ой-вей. Что такое? Тягнется машина. До речі, доганяєш мене там так? Ну так я ж пустий їду поки що. Там Ну у Футінка. да. Ти вже перейшов на Драмонт Айленд? Ні, я ж на шляху. А ні, ще не так і доганяєш. А ну добавить оборотов. Поспієш з'їхати? Да, я лечу, что есть таки шанец. А может и не, все ж таки Цистерну не чапай. крыху подправлю цистерну и все, давай. Не, не Пайшов, дам. Я лепше ще заправлюся. пайшов, хлопчик. Наперед.
Ну добре, я туди заїжджаю. Заїжджай, заїжджай. А я вже за тобою. Містер Бро, привітання тобі. Hello, folks. Маякни, як з'їдеш оттуль. Что, мистер Бро, уже відпочиваєш? Ну давай, я з'ябався. Вечір п'ятниці, як-ніяк. Завтра виходне, правда? Все, 10 тисяч. Ніяких тугриків. О, на працю пойдеш? А чого ж да? У суботу. Куди Тут мені? воно Куди мені шабатний штани? день працює. А, все, бачу. Можеш Возьмете. кузен Клетус зробити. Ні, ось тут же ж ти казав, треба буде Наприклад. підшапити гэтий бетон. Ну, ні, почекай, а де воно? Ти ось каля мене, з правого боку. Я розумію, таск де. А, Я таск не таска. бачу активований. Task. Cargo from the ship, super order. Super order. Гэта не Не, тое. суперордер гэта... Dyson Diesel, пусти. В такому випадку інше. Кузін Клетус. Track with поспробуй, crane is кузен. recommended. Oil barrels, 2 штуки. Ну поспробуй кузен Клетус. Mad Wrestling, Хм. не той. Lost Delivery. О, Special Cargo некое. 3. А у Ні, мене 2. Lost Delivery... Ні, вони вообще тут 3 неси. Это 3 штуки. Тут їх 3 на мапі розкидані. Щось не так. Щось десь згубилося. Нібито, ведаєш? Зараз я погляджу. Так, ну я в такому випадку кузіну это буду робити. Поїду за бочками гацю. Да, попробуй хотя бы одну-две собрать. Так. Добраніч, гарного вечора. Тобі так само доброго вечора. Хутко вже кластися спать. Ми тут так само хутко скончимо вже. Де розійдемося. Ага. Стрэндж, добро. Що такое? Що там вже дивного ти зауважив? Ну, блін, тут мені здається, тут була місія, де треба було 4 одиниці цемента собрати по регіону А ми не виконували її? і доставити. А блін, ось я не пам'ятаю, ось в чому прикол. Ми, подається, Мабуть, ми нечто ми- подобне робили вже. Ось ми просто робили глобальну доставку цемента. Угу. Это не совсем то. Ой, ну конечно, да. Отбывся ситуэйшншип. Ось у гэтым праблема. Пераваліла за 20, все, готуйся до деменції. Шпіза прогресує. Чарниці єш болі, правда? Да. Каб зрок не падав. Да. Так, холера ясна. Тут не треба ніяк на пагорку гэтым стаць, я ж туди не спущуся, правда ж? Не, ну ты туда можешь и спуститься, это ж там невеликая проблема. Але можешь стать на погорку и поспробовать вытягнуть. Нічого я не бачу тут, конечно. Activate, Restore. Все буде. Ось З так. іншого боку, тебе треба навчитися і такі мішани так само робити.
О, дотягується, слухай. Так. R. Ти піднімаєшся, що ти робиш? Ну, воно повинно тягнутися. Ой, ну не тягне. РЦ. Жми дві одразу. Кнопки. І нічого. Інакше прийдеться спускатися. Да ні, не може такого бути. Нічого. Ну, воно нечто там ворушиться, але не піднімається. Ну, по криху, ось і пішло. Так, все. Так, як стрелу готов піднести? Во, Не срать сюди. я зрозумів. Це пляшо треба було зменшити. Ага, і у гэтым ліку. Як это бою грозі витягнути? Так, як зараз... Ні, ти хоч одну завезі до гэтага кузена, Ага, так а чекай. другую там прийдеться нормально так по лесу поехать, как добраться. Так, далей. Як до його добиратися до гэтага кузена? Просто назад Я треба на вертатися. маяку. Да, там. Сюди, потім сюди. І там по прямой. Все равно. Так. Где наша раница? Ось вона. Так, добре, поїхали. Ось скажи мне, Що? де лепш кран? У гэтай гульні ці у Construction Simulator? Ні, ну значно лепше у Construction Simulator, там гэта больш прапрацавана, тым больш, што там же ж ёсць аж ну 3 виды со сваімі такімі дробязнымі а-ля нюансамі. Гэта true. І такая механіка насамрэч больш зразумелая там, як яна працуе. Цікаво, нахаліруємо стільки бочок палива? Ну, докладні алеї гэтай. Ну, ён же ж на маяку працуе. Палець будзе. Ну, А яны што, масляные? Мне падалося, што яны ж павінны быць гэтыя. электрычны. Ну, а газовыя. адкуль ты ведаеш? Бо, ну як адкуль? Бо з алеі няшмат-то і свету ператворюецца. Яно Так яно ж ж жоўтае. все одно пад прызму будзе.
подпадать. Ну, Там може же бути. вся фішка оптиці. Може бути, але все ж таки, мені подається, з карбіду було б лепш. Больш зяння, больш Ну, яскравості. Я усё, я привез, ти як там? Готов? Закончувати чого? що? Да, в принципі, да, можемо закінчувати, я тут ще одно не долезу. Добре. Тому Ой, ми усе да. це скончимо у наступний раз. Да, тут у нас протягуються наші адвенчури. Гэтую здачу ми зробимо наступний раз. Тебе так само нейка здача буде, а наступний раз у нас відбудеться хіба що ці на наступному тижні, ці раз один тиждень. Там ми вже домовимося з тобою особливо, правда? А там поглядимо. До речі. Супер. У таким Великий випадку. всім дякую. Так, тобі слово, давай. Розвітвайся. Великий всім дякую. Підписуйтесь на деда, підписуйтесь на White Red White Gaming TV. Ми просовуємо білоруський геймінг. Просовуємо геймінг на трасянці у моїм випадку. Ну, тебе ще Так. треба додати, що все ж таки на Понятно. твоїм каналі до холери гэтага контенту з гэтай дригвой і Да, болотами. да. Там ми професійно займаємося. Так, тебе. А, ну так у тебя ж з'явилася зараз нова мапа, Австрія, правда? Да, Österreich arrive soon. Карацей хутка з'явиться на каналі. А у моїм випадку так само усім велике дякую за подобайки, за те, що проглядзелі. Магчыма, падпісаліся, я спадзяюся на гэта. Як заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы хутка з вами ўбачымся. А дарэчы, я забыўся. У нядзелю будзе розыгрыш. Калі яшчэ не падпісаліся, не адмеціліся, то завітайце ў суполку каналу, там уся інфармацыя знаходзіцца праз 2 тыдні. А дарэчы, гэта паслязаўтра будзе. Ёсць магчымасць атрымаць трохі грошай. Да. Усім да Обняли, пабачэння. приподняли, покрутили, на место поставили у лобик чмоки. Пакуль. Усім До пакуль. зустрічі.